Тыдзень рускай класікі, прысвечаны дню яднання народаў Беларусі і Расіі, зладзілі на гэтым культурным тыдні ў Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры. На працягу 15 гадоў культурную установу звязвае моцнае сяброўства з тэатрамі Расійскай Федэрацыі. За час супрацоўніцтва былі рэалізаваны абменныя гастролі і фестывалі. Гэтым разам у межах сумеснага творчага праекта на беларускай сцэне свае пастаноўкі паказалі 6 расійскіх тэатраў. Наша карэспандэнт Марыя Брэхун завітала на паказы. Людзі добрыя, менавіта так называецца спектакль Бранскага абласнога тэатра драмы імя Алексея Толстога. Гэта пастаноўка сёння прадстаўлена мінскаму гледачу. Госці трапяць у сапраўдную вёску. Чаму так? Зараз дазнаемся. Перад пачаткам спектакля з прывітальным словам выступілі Андрэй Салікаў, дырэктар Бранскага драматычнага тэатра, і Тацяна Комава, дырэктар музычнага тэатра. Прадстаўнікі культурных устаноў абмеркавалі формы супрацоўніцтва і абмяняліся памятнымі падарункамі. Брянский областной театр драмы имени Алексея Константиновича Толстого в Минске не впервые, в музыкальном театре, да, впервые. И нам очень приятно, что не только погода нас встречает таким радушием, теплом, но и мы сейчас пообщались с организаторами фестиваля «Неделя русской классики». Очень радушный прием, очень теплый прием, который, мне кажется, мы ждали с последней нашей встречи. Мы познакомились с музыкальным театром академическим в прошлом году, пригласили его в качестве гостя, участника нашего большого фестиваля «Славянской театральной встречи», которую в том году мы отмечали 25 лет, и с большим успехом прошли гастроли Академического государственного музыкального театра. Камедыя «Людзі добрыя» створана паводле апавяданняў Васіля Шукшына. На сцэне разгарнуліся гісторыі пра каханне і сяброўства, пра горы і радасць, пра тое, наколькі важна падтрымліваць адзін аднаго. Тут нельга вылучыць галоўных герояў, бо ўсе персанажы цэнтральныя. Музыкальное оформление, режиссура, инсценировка, вся эта авторская версия, костюмы, все-все-все. Это режиссер Алексей Викторович Доронин, Москва. Вот, поэтому это все на его плечах, он всем этим занимался и нас погрузил в эту историю, в которой нам всем очень комфортно, мы очень любим этот спектакль. Дзень адбываецца ў вёсцы Сросткі, не выпадкова. Гэта малая радзіма пісьменніка Васіля Шукшына. Сцэнаграфія адпавядае задумцы: драўляны плот, бялізна сушыцца на вяроўцы, хустка ў бабулі, дрэвы навокал. Героі спектакля звычайныя сялянскія жыхары: Петька, Стёпка, Зойка. А ў нейкі момант да сялян далучаецца цікавы персанаж, популярный уже на той час Василь Шукшин, який завітал у родную вёску. Есть спектакли, которые являются своего рода визитными карточками, и я, насколько понимаю, организаторы этого фестиваля, с учетом того, что неделя русской классики, именно определили и хотели, чтобы минский зритель увидел именно этот спектакль. Мне кажется, это и тема, которую Василий Макарович написал в рассказах, она очень актуальна всегда, потому что это о человеке. Смоленскі дзяржаўны акадэмічны драматычны тэатр імя Александра Грыбаедова прыехаў са спектаклем «На ўсякага мудраца даволі прастаты» паводле твора Александра Астроўскага. Камедыя любімая смаленскімі гледачамі, а цяпер яе змаглі ўбачыць і мінчане. Перад пачаткам вячэрняга паказу артысты з раніцы рэпеціравалі свае дыялогі, правяралі святло, гук і рухомасць дэкарацый. Конечно, культурный взаимообмен очень важен. Вот наши театры связывает многолетняя дружба. Осенью музыкальный театр был у нас на фестивале, и с восторгом смоленские зрители встречали ваш театр. Весной мы приехали к вам. Дело именно во взаимообмене, вот в соединении культур, в том, что мы ездим, общаемся, обмениваемся. Это обогащает культуры обеих наших стран. Напісаная яшчэ ў 19 стагоддзі п'еса «На ўсякага мудраца даволі прастаты» актуальная і сёння. Ягор Глумаў – абаяльны юнак. Здаецца, ён мае здольнасці падабацца ўсім, але людзі не заўважаюць, што ён шукае выгаду асабіста для сябе, каб упэўнена падымацца па кар'ернай лесвіцы. Островский – это самый, наверное, русский драматург, и не зря его сравнивают, проводят аналогию с Шекспиром, потому что он был очень плодотворный, написал огромное количество пьес. Не все, конечно же, мы сейчас можем увидеть на сцене, но «На всякого мудреца довольно простоты», пожалуй, одна из его самых известных. Затрагивает очень актуальные для нашего времени вопросы. И сколько бы времени ни проходило, люди не меняются. Соответственно, все эти истории
нам о многом говорят. Тыдзень рускай класікі – гэта добрая магчымасць пазнаёміцца з рэпертуарам малавядомых для мінчан калектываў, пасмяяцца, падумаць пра важнае і проста прыемна правесці час. Марыя Брэхун, Іван Пікалёў і Яўген Шастакевіч спецыяльна да культуры.